Дзядуля Мароз нарэшце сустракае сваю сям'ю, вельмі засумаваў. Іх не было амаль 10 месяцаў. Па даўняй традыцыі ў Масленіцу унучка Снягурачка, дзяўчаты Дошкі і матуля Зіма адпраўляюцца на паўднёвы полюс вывучаць клімат і дапамагаць палярнікам. І вось час вяртацца дадому. К этой встрече готовились мы очень долго, в полном составе, как и в прошлом году. Очень соскучились по нашему Дедушке Морозу, по детишкам, по гостям. Но на Южном полюсе мы, конечно, тоже без дела не сидели. Нужно было для всех приготовить подарочки. Вот, везем. Цёплыя абдымкі, радасць ад сустрэчы і адразу да работы. Яе напярэдадні свята заўсёды шмат. Разабраць карэспандэнцыю, сустрэць гасцей, падрыхтаваць падарункі і нават раскрыць некаторыя сакрэты цуда. Волшебство ведь создается очень просто, мои хорошие. Что такое волшебство? Это внутренняя доброта, которая есть в человеке. Если человек добрый, можно считать, что он даже волшебник. А для того, чтобы сбылось что-то, какое-то чудесное действие, допустим, какое-то желание, просто нужно очень сильно верить в это все. Верить и хотеть, чтобы оно сбылось. И оно обязательно сбудется. Сядзіба Дзеда Мароза да навагодніх святаў гатова. У кожным кутку гасцей чакае казка. Сваіх гасцей ля казачнага доміка сустракае і бабуля Каргота. Яна кажа, што жартаваць вельмі не будзе і таму радая і маленькім, і дарослым. Каргота — сястра бабы Ягі, і таму пачуццё гумара ў яе адпаведнае. Можа пасадзіць у печку ці каго-небудзь выкрасці. Але Держу слово Дедушке Морозу, которое дала. Мне нельзя бедокурить и нельзя вредить. Я же теперь добрая, люблю детей и уважаю взрослых. Гасцей чакае і паляна 12 месяцаў, дзе можна загадаць сваё самае запаветнае жаданне. Аб тым, што яны ажыццяўляюцца, сведчыць казачная статыстыка. Госці маёнтка завязваюць на галінках ялінак яркія стужачкі. Свая статыстыка і ў чароўнай карэспандэнцыі. Штогод напярэдадні святаў у сядзібу прыходзіць да 30 тысяч лістоў ад маленькіх і дарослых. Настроение хорошее, предновогоднее открытие сезона, поэтому решили впервые сюда приехать. С малышами своими? Да. А кто тебе больше понравился, Дед Мороз или Снегурочка? Дед Мороз. А почему? Потому что он хороший. Мы решили сюда приехать именно сегодня, потому что выходной у всей семьи так совпало. Выехали в 3:30 утра. Вот. И приехали сюда, чтобы почувствовать себя снова в сказке. Приехали с Гродненской области. В Беловежской пуще, ну, мы второй раз взрослые. А Ребенок первый. Ребенка привезли в Да, первый раз. первый раз привезли. Нравится тебе здесь? А ўжо ўвечары тут зазяла агеньчыкамі галоўная ёлка маёнтка. А гэта значыць, што час казак і цуду распачаўся. Яўгенія Мароз, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».